Бег на карысць дзецям. Гэта марафон у памяць Кацярыны Ляшчэвіч. Дзяўчына працяглы час змагалася з ракам, але, на жаль, так і не здолела перамагчы. Менавіта гэты выпадак і стаў матыватарам для акцыі. Это достаточно такая серьезная проблема, о которой нужно говорить, не нужно ее умалчивать. Даже если все по рублю скинутся, это уже будет огромная сумма. То есть не надо ждать каких-то действий от другого, надо принимать самим решения и помогать детям. Мэта – збор сродкаў на лячэнне дзяцей з анкалагічнымі захворваннямі. Падчас забегу вядуцца прамыя трансляцыі ў сацыяльных сетках і кожны жадаючы можа далучыцца да яго, а таксама пералічыць сродкі на рахунак дабрачыннага фонду «Шанс». Это перечислением финансовых средств путем ЕРИП, СМС, звонком. Все эти способы указаны в наших социальных сетях, ВКонтакте, Инстаграме и Фейсбуке. Все деньги автоматически перечисляются с пометкой «Марафон». Падчас марафона ўдзельнікі прабягуць 42 кіламетры са сцягам фонда, які будзе перадавацца з рук у рукі. Агульная працягласць дыстанцыі больш за 250 кіламетраў. У кожным горадзе знаходзіцца кавалачак пазла, які ў канцы забегу збярэцца ў вялікае сэрца – сімвал дабрачыннасці. Мы соберем сердце, которое будет являться символом нашего забега и помощи онкобольным детям. Любая акция, людям это нужно, они делают, к чему-то стремятся, это хорошо. Фінішыруе марафон 5 жніўня ў Мінску. Анастасія Кудзіч, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».